У жывым эфіры праграма «Добрай раніцы, Беларусь». Сёння чацвер, і традыцыйна да нас у госці завітала чароўная Наталья Бібікава. Наталья, добрай раніцы. Добрай раніцы, Вольга, Тэо. Ну, мы ведаем, што ты, як заўсёды, прыйшла да нас з квіткамі. Так. Што гэта будуць за квіткі і для каго? Зараз усё распавяду. Добрай раніцы, шановнае гаспадарства. Рада вас вітаць. І давайте разам адпачываць культурна ў лепшых тэатрах нашай краіны. Сёння, як заўжды, я прапаную вам паслухаць пра цікавыя пастаноўкі, якія пройдуць у бліжэйшыя дні, на якія варта схадзіць. І, безумоўна, хтосьці з вас атрымае падарунак квіткі на адзін са спектакляў. І вось дакладна на які. Новы драматычны тэатр прапануе перанесціся ў сярэдзіну 20-га стагоддзя ў савецкія часы, якія зараз шмат у каго вызываюць добрую ностальгію. Спектакль «Фабрычная дзяўчынка». Гісторыя пра кранальных і непасрэдных дзяўчынак, якія вераць у каханне і спрабуюць разабрацца ў сваіх асабістых адносінах, адстойваюць права на прыватнае жыццё і ідуць супраць плыні. Шчырая чалавечная гісторыя ўражвае сваёй пэўнасцю і праўдай жыцця, актуальная, блізкая і зразумелая ва ўсе часы. І рэжысёру Сергею Кулікоўскаму і артыстам тэатра так дакладна атрымалася перадаць тую эпоху, што пасля прагляду выходзіш з тэатра і здзіўляешся, куды ж ты трапіў. І маё пытанне вельмі простае. Увага! Назавіце імя драматурга, аўтара п'есы «Фабрычная дзяўчынка». Гэта вельмі вядомы расійскі пісьменнік. Падкажу яшчэ, што ён аўтар сцэнарыяў да знакамітых кінастужак «5 вечароў», «Восеньскі марафон», «З любімымі не раставайцеся». Тэлефануйце, адказвайце і 21 студзеня збірайцеся ў новы драматычны тэатр на цудоўную пастаноўку. А мы пакуль перанясемся ў тэатр імя Максіма Горкага. 20 студзеня рускі драматычны тэатр прапануе для прагляду самую знакамітую камедыю Карла Гальдоні «Карчмарка». Вы ўбачыце спектакль у спектаклі. Карчмарка, якая змагла звесці з розуму любога мужчыну і разбівала сэрцы для ўласнай выгады і ганарыстасці. Гісторыя акцёраў, якія рэпетуюць камедыю пра карчмарку, перажываюць, пакутаюць, весяляцца, любяць і ненавідзяць і гатовыя рабіць гэта зноў і зноў. Італьянскі рэжысёр Матэа Сп'яцы і выдатныя маладыя артысты рускага тэатра бясстрашна галілі таямніцы закулісся. Усё, што вы хацелі ведаць пра тэатр, але саромеліся спытаць. Мужчынскае самалюбства і жаночая годнасць, рэжысёрскія прыёмы, акцёрскія хітрыкі, жарты, розыгрышы, смех, слёзы, разбітыя сэрцы і сапраўднае каханне ў камедыі «Карчмарка». Спяшайцеся яшчэ, можна паспець набыць квіткі. А 22 студзеня, а гэта панядзелак, між іншым, раптам вы жадаеце расквеціць гэты цяжкі дзень тыдня, дык вось Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў запрашае вас у музычны тэатр на мюзікл «Дуброўскі». Нягледзячы на тое, што падчас падрыхтоўкі 4 гадоў таму рэпетыцыі ў гэтай пастаноўкі прымалі удзел толькі студэнты універсітэта культуры, гэта сапраўдны, прафесійны, вельмі якасны і вельмі ўзрушаючы спектакль. Музыка Кіма Брэдбурга вельмі запамінальная, кожны нумар мюзікла сапраўдны хіт. Сучасная харэаграфія, у якой і навучэнцы розных факультэтаў універсітэта, не толькі харэографы, працуюць так зладжана, што, здаецца, назіраеш за прафесійным харэаграфічным калектывам. Цудоўныя галасы, я ўпэўнена, будучых зорак нашай эстрады. Аркестр, які дзейнічае асоба на сцэне. Ну і прыгожая гісторыя кахання Машы Траекуравай і Владзіміра Дуброўскага, якую Александр Сяркевіч Пушкін, дарэчы, напісаў па сапраўднай гісторыі памешчыка Астроўскага з Віцебскай губерні. Не прапусціце гэтую падзею, спектакль ідзе рэдка, раз у месяц, і ўжо больш за 3 гады яго існавання на яго складана дастаць квіткі, а гэта пра многае гаворыць. Таму паспяшайцеся. Нагадаю, 22 студзеня панядзелак. Ну а зараз давайте вітаць гледача, які жадае трапіць у новы драматычны тэатр на спектакль «Фабрычная дзяўчынка». Добрай раніцы. Ці ёсць у нас званок? Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Як ваше імя? Добрай раніцы. Як ваше імя? Добрай раніцы. Максим. Максим, вельмі прыемна. Ну, давайте ж адкажем на пытанне. Назовіце імя драматурга, аўтара п'есы «Фабрычная дзяўчынка», таксама аўтара сцэнарыяў да знакамітых стужак «5 вечароў», «Восеньскі марафон», «З любімымі не раставайцеся». Максим? Я лічу, што гэта Александр Володин. Так, сапраўды, Александр Володин. Вы ведаеце, яго гэтыя творы? Фільмы глядзелі? Да, некаторыя глядзеў. А ведаеце такую установу, як новы драматычны тэатр у нас у Мінску?
ведаю, але ніколі не быў там. Вось, я вас віншую, вы туды трапіце нарэшце 21 студзеня. Жадаю вам максім моцных уражанняў ад спектакля. Дзякуй вам за ўдзел вялікі, паважаныя тэлегледачы. А вы адпачываеце культурна разам з намі, як заўсёды убачымся ў наступны чацвер. Дзякую табе, Наталья. Шчыра дзякуем. Ну што ж, у нашым эфіры, як заўсёды, у гэты чацвер пабывала наш культурны гід Наталья Бібікава. І, канешне, шаноўныя сябры, разам мы даведаемся аб тым, як правесці наш час цікава і ў які тэатр схадзіць і якую пастаноўку трэба абавязкова убачыць сваімі глазамі. А вось менавіта, Наталья, ты сама што выбераш у бліжэйшыя дні? У бліжэйшыя дні я адпраўлюся у музычны тэатр, бо там будзе пастаноўка вельмі цікавая балета «Вішнёвы сад». Я яе зрабіў вучань Елізар'ева, і я вось яшчэ не бачыла, але хачу паглядзець, сняць і зрабіць для вас сюжэт. Добра, будзем чакаць. Цяпер і нашы тэлегледачы ведаюць, дзе знайсці Наталью Бібікаву.